Тое, што здарылася раніцай 22 сакавіка 1943 году на скрыжаванні шашы Плешчыніцы-Лагойск і дарогі Казыры-Хатынь, стала прычынай адной з самых нялюдскіх, крывавых падзеяў Другой сусветнай вайны на тэрыторыі Беларусі, пагібелі ў вагні цэлай вёскі разам з людзьмі. Напярэдадні савецкія партызаны з атраду мсцівец Васіля Варанянскага, ці як яго яшчэ называлі дзядзькі Васі, заначавалі ў вёсцы Хатынь, а раніцай выправіліся ў бок Плешчыніцаў. Адначасна з Плешчыніцаў ім насустрач выехаў легкавік, які суправаджалі два цяжаровыя аўтамабілі з карнікамі са 118 батальёну шуцманшафту 201 нямецкай ахоўнай дывізіі. У легкавіку на лётнішча ў Менск ехаў шэф-камандзір першай роты, капітан паліцыі Ганс Вёльке. Вёльке быў тым самым першым немцам, які заваяваў залаты медаль у лёгкай атлетыцы на Берлінскай алімпіядзе 1936 году, якому з гэтай прычыны сімпатызаваў сам Гітлер. Калёна рушыла далей, але праз некалькі сотняў метраў іх чакала партызанская засада. Пачалася страляніна, у якой быў забіты Ганс Вёльке. Загінулі і яшчэ 3 карнікі. Партызаны адышлі ў лес. Камандзір узводу карнікаў Васіль Мялешка выклікаў на дапамогу спецыяльны батальён штурмбанфюрера Оскара Дерлевангера. Паводле падазрэнняў помачы партызанам паліцаі схапілі і неўзабаве расстралялі лесасекаў, 26 мясцовых жанчын. Астатніх павезлі ў Плешчыніцы. Карнікі ж пайшлі па слядах партызанаў і адвячоркам выйшлі да вёскі Хатынь. У Хатыні насамрэч знаходзіліся партызаны, і яны, як толькі пабачылі карнікаў, імгненна адышлі ў лес. Карнікі ж узялі вёску ў аблогу. Гэтая версія лічыцца да сёння афіцыйнай. Можам пачаць з таго, што першая інтэрпрэтацыя гэтага злачынства пачаліся ўжо праз некалькі дзён пасля самого злачынства, таму што калі нямецкія цывільныя ўлады запыталіся, што там у вас адбылося, і там то камандзір 118-го батальёну адказаў проста, што вось мы пераследавалі партызанаў, яны адступілі ў вёску Хатынь, завязаўся жорсткі бой, нам прыйшлося па Хатыні страляць з гарматаў. Вялікая частка насельніцтва з гэтай вёскі сышла, дзесяткі партызанаў разам з часткай жыхароў яны загінулі ў агні падчас бою. Загад на калектыўнае пакаранне прапартызанскага насельніцтва Хатыні аддаў нямецкі шэф 118-га дапаможнага батальёну, майор паліцыі Эрых Кернер. Непасрэдным кіраўніком аперацыі быў начальнік штабу батальёну, былы старэйшы лейтенант Чырвонай арміі, 27-гадовы украінец Рыгор Васюра. Паліцыянты сагналі ўсё насельніцтва ў калгаснае гумно і заперлі ў ім людзей. Тых, хто спрабаваў уцячы, забівалі на месцы. Гумно абклалі саломай, аблілі бензінам, і паліцыянт-перакладчык Луковіч падпаліў яго. Драўляная будыніна ўспыхнула як паходня. Людзі ў жаху кінуліся да дзвярэй, выламалі іх. Стаяў дзікі лямант, крыкі. Стогны перакрывала страляніна з кулямётаў па тых, хто ахоплены жахам, болем, у палаючай вопратцы спрабаваў уратавацца. У гэтым пекле згарэлі ці былі застрэленыя 149 чалавек. Сярод іх былі 75 дзяцей, маладзейшых за 16 гадоў. Жывымі засталіся 7 дзяцей, якія ці змаглі вырвацца з вагню і ўцячы, ці якіх карнікі прынялі за мёртвых. З дарослых жыхароў Хатыні застаўся жывым толькі 56гадовы каваль Ёсіф Камінскі. Ён, абгарэлы, са шматлікімі ранамі, прыйшоў у свядомасць позна ўначы, калі фашыстаў ужо не было ў вёсцы. Камінскі знайшоў свайго знявечанага сына, але хлопчык быў смяротна паранены ў жывот, атрымаў моцныя апёкі і сканаў на руках у бацькі. Гэты вобраз пасля быў увекавечаны ў адзінай скульптуры мемарыяльнага комплексу Хатынь «Няскораны чалавек». Ну, нагонить и закрыют, до того нагнали, что и руки вверх не поднимешь. На ночь харч была, там был оченный, солома, кормилище, скот был. Ну, а тогда сверху запалили, сарай, крыша соломянная, а сверху запалили.
Горит крыша, вот огонь сыпется на голову, загорелась тут и щена, и солома это загорелась, и душатся люди. Я на сына говорю, а я сам из щенки упираюсь в щенку ногами и руками упираю, вот вижу, что дверь открылись. Как открылись, и двери не вылазят люди, что такое? Но передаю, что стреляют у двери. Я думаю, как же мне тут спастись? Я под низ стал, думаю, вышнув, буду вылазить под низ, согнулся. Только под низ так согнулся, а эти битые на меня и навалились, и битые на меня. Так прижали меня, что мне уже и дыхать трудно стало. Потом немножко дыхание мне лучше, голову трошки освободил. Дыхать стало лепее. И стал немного ворочать на один бок, на другий бок, тогда ще крапчий був. Поскидав этих битых щебе, только до порога выползаю, до порога. Што да карнікаў, дык за савецкім часам таксама існавала адзіная афіцыйная пазіцыя. Хатынь спалілі нямецка-фашыстоўскія захопнікі. Аднак, у часы гэтак званай перабудовы на мяжы 1980-1990-х гадоў, калі паступова пачалі раскрывацца архівы і стала магчымым гаварыць праўду, у тым ліку і гістарычную, сталі прасочвацца і факты пра хатынскую трагедыю. Напаўшэптам загаварылі пра тое, што яна была справай рук не толькі немцаў, але і паліцаяў. А ў 1991 годзе адна з латвійскіх газетаў надрукавала артыкул, у якім сцвярджалася, што вёску знішчыла падраздзяленне 118-го паліцэйскага батальёну, які пераважна складаўся з паліцыянтаў украінцаў. А начальнікам штабу гэтага батальёну быў Рыгор Васюра, былы кадравы афіцэр, старэйшы лейтэнант Чырвонай арміі. Факт удзелу былых савецкіх афіцэраў у вынішчэнні беларусаў, зразумела, не супадаў з лініяй камуністычнай партыі. А таму першыя сакратары ЦК КПБ і Украіны Мікалай Слюнькоў і Владзімір Шчарбіцкі звярнуліся ў ЦК КПСС з просьбай не агалошваць звесткі аб удзеле украінцаў і расейцаў у звярыным забойстве жыхароў беларускай вёскі. Але праўду ўжо нельга было схаваць, хоць і інтэрпрэтавалі і інтэрпрэтуюць яе аж да сёння па-рознаму, зразумела, з гледзяшча карыснай уладам ідэалогіі. Што датычыцца сучасных інтэрпрэтацыяў, то фактычна зараз тэма хатыні зноў узнікла ў сувязі з тым, што ў Расіі пачалася кампанія, такая жорсткая кампанія антыукраінскай прапаганды. І такім чынам паўсюль педалюецца тое, што вось украінцы, іх яшчэ называюць чамусьці бандэраўцамі, быццам бы ўдзельнічалі ў спаленні хатыні і нават быццам бы толькі яны яе спалілі. Ну, на самой справе, конечно, ніякія бандэраўцы хатынь не палілі. Калі там былі нейкія украінскія нацыяналісты, то гэта былі якраз ворагі бандэраўцаў. А большасць з іх і большасць з афіцэраў украінскага этнічнага паходжання, якія там былі, гэта былі ураджэнцы ўсходняй Украіны, былыя савецкія жаўнеры, былыя савецкія афіцэры. 118-й батальён дапаможнай паліцыі быў сфармаваны ў ліпені 1942 году у Киеве на аснове адной з ротаў 115-го батальёну ахоўнай паліцыі, былых службоўцаў напаўвайсковага украінскага нацыяналістычнага фармавання «Букавінскі курань», з ваеннапалонных Чырвонай арміі і мясцовых добраахвотнікаў. Батальёнам камандаваў немец Эрых Кернер. Аперацыі замест немаладога ўжо Кернера праводзіў 27-гадовы украінец Рыгор Васюра, начальнік штабу батальёну, былы старэйшы лейтэнант Чырвонай арміі. Батальён удзельнічаў і ў іншых карных аперацыях. Пад кіраўніцтвам Рыгора Васюры былі расстраляныя больш за 3,5 сотні партызанаў, цывільных беларусаў і габрэяў, жанчын, дзяцей. За гэтыя дзеянні гітлераўцы прысвоілі Васюру званне лейтэнанта і ўзнагародзілі 2 медалямі. Пасля вайны за супрацоўніцтва з акупантамі Васюру выраклі на 25 гадоў пазбаўлення волі. Пра ягоную карную дзейнасць тады не было вядома. Праз 3 гады Васюра быў амніставаны. На волі ён працаваў намеснікам дырэктара Саўгаса на Кіеўшчыне, быў нават узнагароджаны медалём ветэран працы. Вельмі любіў выступаць ад імя франтавікоў, ветэранаў вайны, расказваць пра гераізм савецкага народу. Пазней яго ўсё ж выкрылі і арыштавалі. У снежні 1986 году
Трыбунал беларускай вайсковай акругі прызнаў яго вінаватым і прысудзіў да расстрэлу. На судзе Васюра даў дакладную характарыстыку свайму карнаму батальёну, а калі па сутнасці, дык і сабе. Гэта была хеўра бандытаў, для якіх галоўнае рабаваць і п'янстваваць. Вазьміце каму з вода мялешку, кадравы савецкі афіцэр і сапраўдны садыст, літаральна шалеў ад паху крыві. Кухар мышак і рваўся на ўсе аперацыі, каб пазверстваваць і парабаваць. Нічым не грэбавалі камандзір аддзялення Лакуста і пісар Філіпаў. Перакладчык Луковіч катаваў людзей на допытах, гвалціў жанчын. Усе яны былі мярзотнікамі з мярзотнікаў. Я іх ненавідзеў. Па-першае, мы не павінны блытаць беларускую мясцовую паліцыю і, напрыклад, са 118-м паліцыйным батальёнам. Калі беларуская мясцовая паліцыя пераважна на 90% складалася з мясцовых ураджэнцаў, якія назіралі за парадкам, у тым ліку з гэтых людзей фарміравалася пажарная ахова, напрыклад, то паліцыйныя батальёны гэта былі менавіта часткі, прызначаныя для барацьбы з партызанамі, прычым такімі сур'ёзнымі партызанскімі злучэннямі. То же самае датычыцца і батальёна Дерлевангера. За 3 гады гітлераўскай акупацыі на беларускай зямлі адбыліся сотні трагедыяў кшталту хатынскай. І дзеля памяці пра знішчаныя нацыстамі ў гады Другой сусветнай вайны вёскі, памяці пра неверагодныя ахвяры беларусаў на шляху да вызвалення і перамогі, у снежні 1966 году ЦК Кампартыі БССР прыняў рашэнне пра стварэнне ў Лагойскім раёне мемарыяльнага комплексу «Хатынь». Але чаму дзеля гэта абралі менавіта Хатынь? Існуе некалькі версіяў. Першая – выпадкова. Гэта магла быць і любая іншая з сотняў спаленых вёсак. Другая – таксама ў нейкай ступені Хатынь абралі выпадкова. Маўляў, неяк выпадкова на месцы спаленай Хатыні апынуўся былы кіраўнік БССР Кірыла Мазураў і ад мясцовага пастуха даведаўся гісторыю вёскі. Вось і вырашыў увекавечыць памяць яе жыхароў. Так, прынамсі, пісаў сам Мазураў у сваіх мемуарах «Незабыўнае». Пасля Мазураў пераехаў у Маскву, а справу працягнуў ягоны пераемнік Пётр Машэраў. Трэцяя версія, чаму выбралі дзеля мемарыялу Хатынь, звязаная з тым, што назва вёскі вельмі ўжо беларуская, нібыта паходзіць ад слова «хата». А яшчэ адна версія, так бы мовіць, канспіралягічная, нарадзілася на захадзе ў звязку з наведваннем Хатыні прэзідэнтам ЗША Рычардам Ніксанам у часе ягонага візіту ў СССР у 1974 годзе. Тады ж ён пабываў і ў Менску. Брытанская газета Daily Telegraph надрукавала артыкул «Балытаніна, Хатынь і Катынь». У ім сцвярджалася, што савецкае кіраўніцтва свядома выбрала Хатынь, каб заблытаць захад, схаваць праўду пра расстрэл польскіх афіцэраў супрацоўнікамі НКВД вясной 1940 году ва ўрочышчы Катынь пад Смаленскам. Гэтай жа версіі прытрымліваюцца і шэраг заходніх гісторыкаў. Адразу пасля вайны, і асабліва ў 60-е гады, у заходняй Еўропе пачалі ўзнікаць мемарыялы знішчаным вёскам, прыкладам французскай вёсцы Арадур ці чэшскай Лідзіцы. Але ў СССР з прыходам да ўлады Леаніда Брэжнева быў зусім іншы падыход да ўшанавання памяці пра вайну. Звычайны чалавек, як ахвяра нацызму ў савецкім мастацтве, падпарадкаваным ідэалогіі, быў на другім пляне. На першым было патаснае ўслаўленне гераізму франтавікоў, партызанаў, якія пад кіраўніцтвам камуністычнай партыі перамаглі нацызм і вызвалілі свет ад карычневай чумы. Па ўсёй вялікай краіне ставілі шматметровыя стэлы, велічэзныя зоркі, галовы штыкі, насыпалі курганы, вакол якіх запальвалі вечныя агні на вялікіх гранітных пляцоўках. Не абмінула гэтая тэндэнцыя і БССР. Стэлы і велічэзныя галовы стаяць па ўсёй краіне. У Хатыні ж мемарыял атрымаўся зусім іншым. Пераможцы конкурсу, архітэктары Леонід Левін, Юрый Градаў, Валянцін Занковіч і скульптар Сергей Селиханаў стварылі адзіныя ў свеце могілкі і гэтай вёскі, і яшчэ 185 спаленых беларускіх вёсак. За гады вайны на тэрыторыі Беларусі гітлераўцы знішчылі 433 вёскі разам з іх жыхарамі. 188 так і не аднавіліся. На месцах папялішчаў шэрагу з іх цяпер стаяць мемарыялы, каб нашчадкі памяталі і пра ахвяраў,
і пра карнікаў, і пра іхных памагатых, і пра прычыны, і пра наступствы, а таксама пра тых, хто хаваў ад людзей праўду. Ведаць трэба ўсё і пра ўсіх, бо жыццё чалавека важней за любую ідэалогію. Ведаць трэба і таму, каб трагедыі ніколі і нідзе не паўтараліся.